Час ад часу мы губляемся па жыцці, не ведаем, куды ісці і што рабіць. Здаецца, што Бог маўчыць. У гэтыя моманты варта нанова давяраць сваё жыццё Марыі, той, якая заўсёды побач. Марыя, не ведаю, што мне рабіць далей. Падкажы, хачу несці дабро. Мне іх давяраеш? Давяраючы Марыі, зможам убачыць цуды ў нашым жыцці. Божа, Ты распаліў сэрца святой Марыі Дамінікі Мацарэлла полымем гарачай любові да Найсвяцейшай Маці. Учыні просім, каб мы па яе прыкладзе жылі сапраўднай любоўю да той, якая заўсёды вядзе нас да Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не вводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Святая Марыя Дамініка Мацарэлла, молися за нас.